Лукашенко ды Путін чарговы раз сустрэліся ў Расіі. Пасля іхных перамоваў да прэсы выйшаў Лукашенко, які заявіў пра жаданне паразмаўляць з Уладзімірам Зяленскім. Ён расказаў пра нейкую нібыта вельмі добрую мірную прапанову, якую Путін мае да прэзідэнта Украіны. Не абышлося без пагрозаў. Если украинцы не пойдут на эти предложения, это будет то, что было в начале СВО. Это будет еще хуже. Они потеряют Украину. Нам, руководителям трех славянских государств, надо сесть и договориться. Договориться об окончании этой непонятной войны. Надо договориться. Не договоримся, будет плохо всем. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, лідар народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка у эфіры праграмы «Студыя Белсат» назваў заяву Лукашэнкі пра неабходнасць прыняцця Украінай мірнага плану Пуціна ультыматумам. Што гэта можа азначаць? З аднаго боку, Лукашенко хоча прымусіць Украіну, каб размовы адбыліся ў Мінску, зноў жа такі Мінск-3, альбо нават пагражае нанясеннем ад імя Расійскай Федэрацыі, зразумела, ударам па цэнтру прыняцця рашэння ў Кіеве па Банкавай, альбо прапанаваць зноў тэрыторыю Беларусі, прадаставіць тэрыторыю Беларусі для агрэсіі расійскай арміі у бок Украіны. Фактычна, вось такая прапагандысцкая, ультыматыўная заява. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе пра прызнанне палітвязнямі яшчэ 9 чалавек. Сёння колькасць асуджаных з палітычных прычынаў, якія адбываюць пакаранне ў Беларусі, складае як найменей 1201 асобу. У Віцебскім абласным судзе вынеслі прысуд хірургу з Воршы Максіму Куксу. Доктар атрымаў так званую хатнюю хімію. Хутчэй за ўсё яго асудзілі паводле справы гаюна, паведамляе выданне «Наша Ніва». На дадатак з'явілася інфармацыя пра яшчэ аднаго супрацоўніка прадпрыемства «Пелінг», якога судзілі па палітычным артыкуле. Артёму Семёнову магло пагражаць да 12 гадоў калоніі. Ініцыятыве ж «Дысідэнт Біуай» сталі вядомыя падрабязнасці пра прысуд былому начальніку цэху завода «Гомсельмаш» Уладзіславу Пудзяку. Працэс 2 гады таму праходзіў у закрытым рэжыме. Пудзяка асудзілі за нібыта здраду дзяржаве на 11 гадоў зняволення. У Варшаве і Познані праходзіць кангрэс у справе беларускіх палітвязняў. Яго ладзяць пад хэштэгам «Without just cause» з англійскай мовы без законнай падставы. Ее же статистика нашего правоабарончего центра «Весна» за 9 месяцев бегучего года 180 человек было помиловано, а 283 мы признали палітвязнями. Это про что каже? Это каже про то, что ситуация выглядає як двері, які крутяться. Одні виходять, а інші тут же інших на їх місце завозять. Ось про що треба казати. Казати про спинення репресій. 26 верасня ў Варшаве удзельнікі абмяркоўвалі сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі. Новыя тэндэнцыі рэпрэсія супраць грамадзянаў, а таксама дзейнасць палітычных і грамадзянскіх структураў, што займаюцца вызваленнем і падтрыманнем палітвязняў. 28 верасня ў Познані гаворка пойдзе пра практычную каардынацыю. Запланаваная кірмаш ініцыятыва, дзе кожная арганізацыя зможа прадэманстраваць сваю працу, прэзентацыі профільных структураў і адкрытыя дыскусіі. За кратамі ў Беларусі знаходзяцца значна большая колькасць палітвязняў, чым прынята лічыць. Гэта прагучала на прэс-канферэнцыі ў сядзібе польскай прэсавай агенцыі, на якой выступілі вызваленыя і прымусова вывезеныя з Беларусі белсатаўцы. Я разумею, што не ведаю, до 20% толькі людзей, которымі я асабіста сустракаўся, бачыўся іх в калоніі, яны ёсць в гэтых спісах палітвязняў. Я разумею, што ёсць прычыны, па которых людзі не хочуць быць публічнымі, але гэта азначае, што мы рэальна лічбы не ведаем. Гэта лічба сапраўды не ведаю ці ў разы, але нашмат больше, чым пра гэта агучваецца. У выніку дамовы рэжыму Лукашэнкі з ЗША 11 верасня з турмаў вызвалілі 52 палітвязні. Сярод іх і журналісты Белсату. Зрэшты, некаторыя нашыя калегі па-ранейшаму застаюцца ў зняволенні. Гэтак Ірына Слаўнікава згадала пра Кацярыну Андрэеву, з якой яна перасякалася ў гомельскай калоніі. Яна, канешне, вельмі пераймалася за Ігара, свайго мужа.
Ну, яна і, на жаль, у яе пагоршылася здароўе, яна гэта мусіць уже быць на інгалятарах. І вось, ну, гэта таксама вельмі такая трывожная інфармацыя. Але яна сама мне весь час сказала: «Ірэн, трымаемся». Начны цягнік з Віцебску ў Смаленск змяніў маршрут руху і скіраваўся ў Расею ў аб'езд праз Воршу. Прычына – учорашняе сутыкненне ў Смаленскай вобласці непадалёк ад беларускай мяжы. Разглядае следства як ДТЗ. У ваколіцах станцыі Рыжакова на перагоне Рудня-Галынкі цяжкавік выехаў на праезд на чырвонае святло. Ён сутыкнуўся з грузавым цягніком, які перавозіў гаручыя матэрыялы. 18 вагонаў сышлі з рэек, 16 з іх загарэліся. Кіроўца цяжкавіка загінуў. Рух цягнікоў на заблакаваным кірунку адновіць толькі пасля расчысткі завалаў і сканчэння рамонту чыгуначнага палатна. Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі паведаміла пра выкрыццё ў Менску, цытата, прыхільнікаў нацысцкай і фашысцкай ідэалогіі. Колькасць затрыманых не называюць. Пры затрыманні прадэманстравалі матэрыялы, якія група, маўляў, выкарыстоўвала для прапаганды гвалту і нянавісці. Гэта прадметы, звязаныя з Украінай. Кубак са знакам украінскага спецпадраздзялення «Кракен», украінскі сцяг, шаўроны. У іх адзін з затрыманых выступаў на прымусовым так званым пакаянным відэа. Самую ж нацысцкую сімволіку прадэманстравалі на кадрах з мабільных тэлефонаў. Якая адказнасць пагражае мужчынам, пакуль невядома. МОЗ праводзіць правяранне нібыта дэструкцыйных дзеянняў. У Менску адбыліся 4 дарожна-транспартавыя здарэнні за дзень. У іх пацярпелі 5 асобаў. Сярод наступстваў таксама пашкоджанне транспарту і ліхтарнага слупа. Пра інцыдэнты паведаміла сталічная ДАІ. Гэтак на вуліцы Сямашкі 74-гадовы кіроўца аўтамабіля «Рено» не справіўся з кіраваннем і сутыкнуўся з аўтамабілем «Біт». Ад удару «Рено» перакуліўся. У выніку кіроўцу і пасажыра аўтамабіля «Рено», а таксама кіроўцу і пасажыра аўтамабіля «Біт» даставілі ў шпіталь для абследавання. На вуліцы Ратамскай 36-гадовая кіроўца БМВ выехала за межы праезнай часткі і ўрэзалася ў ліхтарны слуп. Яе таксама скіравалі ва ўстанову аховы здароўя. На вуліцы Шаранговіча адбылося масавае ДТЗ з удзелам 4 транспартавых сродкаў – грузавога «МАН» і легкавых БМВ, «Біду» і «Фольксвагену». Папярэдняя прычына – непільнаванне бяспечнай дыстанцыі. Абышлося без пацярпелых. А на праспекце Пушкіна 55-гадовая кіроўца аўтамабіля «Тойота» пры перахыштаванні сутыкнулася з тралейбусам. Ад удару лекавік з'ехаў з праезнай часткі. У гэтым ДТЗ таксама ніхто не пацярпеў. Знаёмства, што каштавала жыцця. Замежнік жорстка забіў 45-гадовую мянчанку. На глебе канфлікту мужчына нанёс 26 удараў ножом. Медыкі, якія прыбылі на месца здарэння, канстатавалі смерць жанчыны. Жыхарка Менску пазнаёмілася з 54-гадовым замежнікам увесну ў сацыяльных сетках. На першую сустрэчу ў сяброўскім фармаце мужчына прыехаў у жніўні. Другі ж ягоны прыезд стаўся для мянчанкі нечаканасцю. Яна не планавала працягу стасункаў. Калі госць паспрабаваў зблізіцца, жанчына ўдарыла яго па твары. Той у адказ схапіўся за нож. У хадзе правярання расследавання мужчына даў паказанне з прызнаннем, яму інкрымінуюць забойства з асаблівай жорсткасцю. Раней замежнік ужо меў судзімасць. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе падсумавання інфармацыйнай карціны дня. Глядзіце о 19-й аб'ектыве. Заставайцеся з намі.